Кацяня Філя і кадри перший, дубль шосты. Пачалі. Апці! І куди гэта я трапіў? Ты хто? Я Філя, а ты? Я? Змей Гарыныч, толькі маленькі яшчэ. Ой, Выходь, не бойся. а я і не баюся. Ну як мы зараз у вобразах? Ужо лепш, але нечага не хапае. Ой, а мы не заўважылі, што добраранак пачаўся. Усім салют. Прывітанне, сябры. І са святам вас. Вы пытаецеся, якім? Адказваем. Сёння дзень беларускага кіно. Вось таму мы і вырашылі свой фільм-казку зняць. Памятаеце такі мульцік «Кацяня Філя і», які стварылі нашы беларускія аніматары? Вядома, памятаеце. І у нас таксама Кацяня Філя Мяу! і Змей Гарыныч. Толькі маленькі яшчэ. Мне вельмі падабаецца гэты мульцік, а фільм наш будзе яшчэ лепшым. Не кажы гоп, пакуль не пераскокнула. Ну што, яшчэ адзін дубль? Ну што, трэба, значыць, трэба, давайце. Толькі лезь больш упэўненасці, а Кася, не забывай, што ты маленькая кацянятка. Пачакайце, мне неабходна ў вобраз увайсці. Кадр першы, дубль сёмы. Не ўваходзіцца. Ну што зноў не так? Не ўваходзіцца ў вобраз, кажу. Можа, памяняемся? Лесік будзе кацяняткам, а я Гарыначым. Мне ягоны характар болей падыходзіць. А давайте мы гэты мульцік яшчэ раз паглядзім. І да вобразаў яшчэ раз прыгледзімся. Геніяльная прапанова, сябры. Запускаем мультфільм. Ой, здоровскі мультик. А чаму вы ўжо без касцюмаў? Мы перадумалі, Ягор, гэты фільм здымаць. Чаму так хацелі? Усе вушы не прожужжалі. Просто таких Кацяня і Змея Гарыныча, як у мультику, у нас з Лесікам не атрымаецца. Мы гэта зразумелі. А яшчэ зразумелі, што лепей свой сцэнарый прыдумаць, а не паўтараць тое, што да цябе прыдумаць. Так, Вось тут я з вами згодны. Напішам сцэнарый пра нашы прыгоды ў добраранку. а гледачы нам дапамогуць. Сябры, калі у вас ёсць прапанова па фільму казцы прыгоды Касі і Лесіка, напішыце нам. Ага, абавязкова і малюнкі да свайго сцэнарыя дадайце. Памятаеце адрасы? Паштовы 220 114, город Мінск, вуліца Макаёнка 9. Ці электронны добраранак tv@gmail.com. Будзем чакаць вашы лісты. А зараз давайте паглядзім, як Маша і Мядзведь з мультика свой фільм здымалі. Ага, глядзі. А давайте пагуляем у веру-няверу, прысвечаную кіно. Давайте. Гледачы нашы таксама не супраць. Так, сябры? А ты што, Лесік, і пытанне ўжо падрыхтаваў? Вядома, я заўжды да ўсяго захадзе рыхтуюся. Ну, добра, калі так. Я гэтую гульню вельмі люблю. Тады табе і першае пытанне. Ці верыш ты, Кася, што ў фільме «Стары Хаттабыч» акцёр, які быў Хаттабычам, еў замест марожанага глазураваныя сыркі? Кася, не адказвай адразу, падумай. Я глядзела гэты фільм. Ну, усё можа быць. Напрыклад, акцёр не любіў марожанае, ці проста баяўся захварэць. І які твой адказ? Мой адказ можа такое быць, я веру. І правільна робіш, малайчына. Замест марожанага ў гэтым фільме Хаттабыч сыркі глазураваныя ел. Ура, ура, ура! А зараз пытанне. Зноў мне. Чаму табе? Пытанне Ягору. Ну, калі ласка, хлопчыкі, у мяне шчаслівы перыяд. Вось давайте праверым. Лесік, я не супраць сваю чаргу Касі саступіць. Задавай ёй пытанне. Дзякуй, Ягор, ты сапраўдны рыцар. Не тое, што некаторыя. Кася, слухай пытанне. Ці верыш ты, што твар і галаву Георгія Міляра, які іграў Квака ў фільме «Мар'я Мастачка», намазвалі зялёнкай? Зялёнкай? А на што зялёнка браць, калі грым рознага колеру ёсць? Але, можа, зялёнка болей натуральна выглядае? Адкажу, што веру, ці не веру. Ай, планила. Я веру. І гэта правільны адказ. Ну, што я вам казала? Мне сёння шчасціць, як ніколі. А таму слухаю яшчэ одно пытанне разумніка. Кася, можа, хопіць? Ягор і гледачы таксама хацелі б на пытанне адказаць. Ну, Лесік, табе што шкада? Ягору вось ніколечкі не шкада. Правда, Ягор? І нашым гледачам таксама. Яны заўсёды гатовыя сваю любімую сябру
руцы прыемнае зрабіць. Дзякую вам за гэта, сябры. Давай. Ну, тараторка. Якое ж пытанне табе яшчэ задаць? Не падглядаць. А тут у цябе ўсё роўна адказаў няма. Таму і няма, што я добра ведаю тваю натуру. Усе адказы ў мяне ў галаве. Подумаешь, я и без усялякіх подказок откажу правильно. Вось і бачыце. Во! Класнае пытанне. Ну, Кася, ці верыш ты, што машына часу з фільма «Назад у будучае» у арыгінальнай задуме была халадзільнікам? что? Глупство ты нейкае придумал. Калі такое было, так усе дзеці ў халадзільніку сядзелі. Можа, таму і ідэю гэтую замянілі для бяспекі дзяцей? І твой адказ які? Мой адказ веру. Спачатку у сцэнарыі фільма «Назад у будучае» машына часу халадзільнікам была. Правильно! Ты мяне проста здзіўляеш. А ўсё таму, што ў нашай Касе сёння шчаслівы дзень. Менавіта так. Сама здзіўляюся, як я разважаю. Ну што, працягнем? Пасля мультфільма працяг. Ой, добра. Працягнем гуляць у веру-не веру. Давай. Толькі на пытанне лексіка я і гледачы адказваць будзем. Ды я не супраць, калі ласка. Ягор, слухай, пытанне табе. Слухаю. Ці верыш ты, што ў фільме пра прыгажуню Васілісу Змея Гарыныча зрабілі на заводзе цаца? Вядома, не. Адказвай, што не верыш, Ягор. Кася, ты можаш памаўчаць? Ну, магу. Я адкажу, што можа такое быць. Я веру. І правільна робіш. Цацачнае страшыдла ў фільме было 5 метраў у вышыню і 11 у даўжыню. А на здымках у рух змея праводзілі адразу 20 чалавек. Ого-го, як складана. А намаляваць на камп'ютары змея што, не змаглі? Проста ў час, калі здымаўся гэты фільм, камп'ютарныя тэхналогіі не былі яшчэ такімі развітымі. Зразумела. А ты малайчына, Ягор, што мяне не паслухаў. А зараз увага! Пытанне толькі для нашых гледачоў. Ніхто не падказвае. Мы з Ягорам маўчым, як рыбы ў вадзе. Ці верыце вы, сябры, што для здымак фільма «Прыгоды Бураціна» Які, дарэчы, стварылі на нашай роднай кінастудыі «Беларусь фільм». Кася, хто абяцаў маўчаць? Не прападці, не вытрымала. Дык вось. Ці верыце вы, што Дзіма Іосіфаў, які іграў у фільме «Бураціна», спачатку быў запрошаны на ролю Арлікіна? Свае адказы з малюнкамі дасылайце нам на адрес «Добраранка». Будзем з нецярплівасцю чакаць. А зараз яшчэ адзін мультфільм. Пра Машу? Хочаш пра Машу? Вельмі хачу. І ўсе дзеткі хочуць. А што, нельга? Чаму нельга? Можна, глядзім. Вось і ўсё на сёння. Мы развітваемся з вамі, сябры. Наперадзе новы дзень. Няхай ён будзе і ў вас, і ў нас цікавым і насычаным. А яшчэ яркім і вясёлым. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку. каб зноў разам павесяліцца. Правильно, Ягор. Запомните, хвилина смеху заменяет шклянку сметаной. Ну, якая ж я разумная сёння. Но только сёння.